Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шановныя слухачы, гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, а галасы мае і маёй эксперткі могуць сёння гучаць трошкі сапліва, таму што халадно. Трэба з нейкім экспертам таксама абмеркаваць пра ацяпленне ў дамах, даволі файная тэма, бо жыць так немагчыма. Але сёння мы будзем гаварыць не пра ацяпленне, а пра інклюзіўныя гарады з безбар'ерным асяроддзем. І запрасіла я актывістку і менеджерку ўсякіх крутых сацыяльных культурных праектаў спадарню Марыну Штрахову. Скажыце, калі ласка, спадарня Марына, чаму я запрасіла менавіта вас? Добрае пытанне. Доўгі час я працавала і была заснавальніцай жывой бібліятэкі. Адзін з нашых кірункаў дзейнасці гэта інклюзія. Інклюзія ў такім шырокім сэнсе. То бок мы нават кажам не толькі пра безбар'ернае асяроддзе як фізічныя рэчы, якія могуць замінаць людзям узаемадзейнічаць з горадам ці іншымі людзьмі, але і пра розныя камунікацыйныя бар'еры. Мы рабілі маніторынг дасяжнасці прастораў горада Мінска для розных публічных мерапрыемстваў колькі гадоў таму. І вось зараз, в прынцыпе, працуем над рэкамендацыямі па падвышэнню інклюзіўнасці мерапрыемстваў. Ну і там, канешне, вядома, ёсць частка пра фізічную даступнасць. Калі казаць менавіта пра бар'еры, скажыце, калі ласка, якія ўвогуле бар'еры існуюць у горадзе? Ну, я так разумею, што ёсць нейкія фізічныя і яшчэ нейкія. Да, калі мы кажам пра інклюзію, то мы звычайна кажам пра два такіх кірунка. Адзін гэта фізічная даступнасць, другая гэта камунікацыйна-сімвалічная. Фізічная даступнасць гэта літаральна розныя бар'еры, якія людзі сустракаюць на сваім шляху па горадзе ці ў памяшканнях, калі кудысьці заходзяць. Гэта не толькі бардзюры высокія, ці нават невысокія, прынамсі 2,5 сантыметраў дастаткова для таго, каб гэта стала ўжо перашкодай для вольнага руху. Гэта могуць быць і лесвіцы, гэта могуць быць вельмі рэзкія пад'ёмы, вузкія праходы. Гэта могуць быць нават галіны дрэваў, якія задужа нізка растуць, і там чалавек, напрыклад, з парушэннямі зроку проста не заўважыць іх і можа пашкодзіць сабе галаву, напрыклад. Гэта з аднаго боку, гэта тое, што тычыцца фізічнага асяродку. Але з іншага боку ёсць камунікацыйна-сімвалічная даступнасць, то бок гэта ўсё, што дапамагае нам самастойна рухацца і перасоўвацца па гораду. То бок гэта і указальнікі, тое, як яны зроблены, ці ёсць там нейкія універсальныя сімвалы для таго, каб, напрыклад, тыя ж самыя замежнікі, якія прыязджаюць у горад і не ведаюць лакальнай мовы, маглі б самі самастойна зарыентавацца, куды ім ісці, і лёгка адшукаць гэтую прастору. З іншага боку, гэта яшчэ і частка таго, як мы размаўляем і камунікуем. Мы шмат пра гэта ў сваіх рэкамендацыях кажам менавіта для мерапрыемства, але гэта, в прынцыпе, актуальна для сферы паслугаў і любога месца, дзе людзі камунікуюць адно з адным. Як мы камунікуем, якія словы мы ўжываем, ці гэта лексіка нейтральная і не з'яўляецца мовай варожасці, на якіх мовах мы гаворым, і гэтак далей, гэтак далей. Давайце тады ад пачатку разбярэмся з фізічнымі бар'ерамі. Па-першае, я б хацела ў вас спытаць, калі ў нас ёсць, умоўна кажучы, здаровы малады чалавек, у якога няма аніякіх абмежаванняў фізічных, то яму, у прынцыпе, павінна быць усё адно, што ёсць там тыя бар'еры, што іх няма, или ўсё ж такі яму таксама будзе прыемней, калі іх не будзе, гэтых бар'ераў? Падавалось бы, што яму будзе ўсё роўна, але нават умоўна здаровы малады чалавек, напрыклад, можа ездзіць на ровары ці на самакаце. Роўна ў гэтым жа месцы будзе сутыкацца з усім тым, з чым сутыкаецца чалавек, які перасоўваецца на вазку, маці, якая вязе дзіцёнку ў вазку, хлопец ці дзяўчына, якія з валізай вялікай прыехалі ў горад, і ім трэба па ім з вакзала патрапіць да места жыхарства. І насамрэч па выніку аказваецца, што тое, што робіцца ў горадзе нібыта адмыслова для нейкай адной групы, насамрэч стае вельмі зручным для вельмі шырокага кола людзей. І часта
гэтыя людзі могуць нават не заўважаць, што проста камфортна, ім класна, і яны нават не будуць думаць, што гэта ж зроблена не для мяне, а таму што горад паклапаціўся пра маламабільныя групы і вось там зрабіў больш нізкія бардзюры, як прыклад. Так, окей, то бок мы ўжо маем адзін прыклад, больш нізкія бардзюры. Бардзюры ўвогуле перашкаджаюць нашаму перасоўванню, наколькі я разумею, так? Да, я гэтым летам адкрыла для сябе самакат, напрыклад, і самакат — это такая клёвая праверка гарадской інфраструктуры на тое, наколькі яна безбар'ерная і наколькі гэты шлях, ён бесперарыўны. Таму што, ў прынцыпе, можна зрабіць які-небудзь кавалак горада супердаступным, занізіць бардзюры, зрабіць тактыльную плітку для таго, каб людзі з парушэннямі зроку маглі таксама добра перасоўвацца па горадзе самастойна. Але аднаго гэтага кавалачка нейкай выспачкі ў горадзе будзе недастаткова, патрэбна неперарыўнасць структуры. Сёлета я адкрыла для сябе самакат і вельмі добра адчула, што нават бардзюр літаральна ў 1-1,5 сантыметры, то бок проста гэты перапад высотаў адскі незручны, калі ты едзеш на гэтых 2 колах. Таму што ты адчуваеш кожную гэтую выбаіну, кожны гэты перапад. Як бардзюры самі па сабе, такое, можна сказаць, умоўнае зло, таму што па выніку нават людзі, якія не задумваюцца пра інклюзію і перасоўваюцца на тым жа, зноў жа такі, ровар, самакат ці каціць тую ж самую валізку з дзіцёнкам ці з рэчамі, сутыкаюцца з тым, што гэтыя ўсе перапады вельмі-вельмі незручныя і, канешне, клёва, калі па ўсім горадзе гэтыя бардзюры зведзены ў нуль. Ці прынамсі, вядома, што ў некаторых месцах яны патрэбныя, да, там, каб праезную частку адасобіць ад ходнікаў, але пры гэтым на ўсіх пешаходных пераходах яны павінны быць вельмі клёва зведзеныя ў нуль такім плаўным пераходам, па якім усім будзе зручна перасоўвацца. Таксама, калі я ездзіла на ровары, а мне праехаць трэба было вось літаральна меней за 2 кіламетры, карацей, там пешу ісці 20 хвілін, но на ровары 7. Я, напэўна, разоў 6 падымалася і як бы перавозіла ровар праз гэтыя бардзюры. І гэта мяне таксама вельмі бесіла. Але ж окей, напэўна, людзі, якія гэтыя ўсе бардзюры, перапады і пераезды прыдумалі, яны ж таксама карысталіся нейкім уяўленнем аб тым, як павінна выглядаць інфраструктура. Як вы думаеце, што яны вам адкажуць, калі вы скажаце, прыбярыце бардзюры? Вядома, што ёсць розныя нормы дзяржаўныя, будаўнічыя, якія рэгламентуюць тое, як павінна выглядаць наша гарадская інфраструктура. І доўгі час гэтыя нормы проста не ўлічвалі інклюзіўнасць як з'яву, да, як тое, што горад можна будаваць інакш і рабіць яго больш даступным і інклюзіўным. І таму, хутчэй за ўсё, мне скажуць, што там вось большая частка інфраструктуры, яна была пабудаваная тады, калі яшчэ пра інклюзію і всякую гэтую вашу даступнасць ніхто не ведаў і не думаў, не было такіх патрабаваннях, мы будавалі па тым нормам, якія існуюць. А зараз, вядома, тое, што будуецца, в прынцыпе, звышнова, ці калі робіцца рэканструкцыя ў апошнія гады, дзякуючы таму, што з'явіліся новыя будаўнічыя нормы, яна сапраўды, прынамсі, імкнецца быць інклюзіўнай, бо таксама не заўжды мы маем добрыя прыклады даступнасці пасля рэканструкцыі. Але, канешне, адзін з аргументаў гэта яшчэ і тое, што гэта каштуе грошай. Бо калі гарадскую інфраструктуру пераробліваць і рабіць яе больш дасяжнай, то, вядома, гэта патрабуе ўкладанняў сродкаў і, канешне, заўжды горад можа сказаць, у нас гэтыя сродкі не прадугледжаны ў бюджэце, і тут тады трэба будзе далей больш настойліва прасоўваць свае правы і адстойваць права на даступны горад. Зразумела, не прадугледжаны, так трэба прадуглядаць, напэўна. Але ж окей, бардзюры ідуць у наше урбаністычнае пекла. Але ж гэта не адзіная прычына, што ў горадзе ўзнікаюць нейкія бар'еры. Якія яшчэ бар'еры мы можам сустрэць на сваім шляху? Маё любімае, напэўна, калі пра Мінск казаць, гэта падземныя пераходы, і гэта такі адавы ад для тых, хто перасоўваецца па горадзе не на машыне. Падземныя пераходы, у маім уяўленні, зроблены выключна для таго, каб людзям на машыне было зручна перасоўвацца па горадзе. Яны абсалютна не адпавядаюць, як па мне, ніводным характарыстыкам зручнай прасторы для пешаходаў. Шмат чыннікаў. Яны часта старыя і таму абсалютна не інклюзіўныя. Там ёсць толькі лесвіцы, цябе трэба падняцца і ўніз, і вверх. Часцей за ўсё там не будзе ніякага ліфта, таму што гэта яшчэ больш дорага. Іх вельмі дорага ўтрымліваць, таму
таму што гэта інфраструктура, якая знаходзіцца пад зямлёй, яна патрабуе дадатковага ремонту, добрай ліўнёўкі, ну, карацей, гэтак далей, это суперанскі незручна, і мне падаецца, тут можна разварочваць прям якія-небудзь новыя мастацкія праекты пра тое, як пераасэнсаваць гэтыя падземныя пераходы, просто іх знішчыць там як клас для таго, каб пераходзіць дарогу. Самае зручнае, канешне, проста наземнае. Ёсць яшчэ рашэнні, калі робяць масты. Я з такім супер часта сустракалася ў Турэччыне. Таксама супер, насамрэч супер незручная опцыя, бо як бы яшчэ горш, бо трэба залазіць наверх. Але пры гэтым да мастоў перыядычна таксама робяць велічэзныя, такія крыху шалёныя на від, велічэзныя пандусы для таго, каб падымацца на мост. Ну, што таксама не супер зручна, таму што клёва, што яны існуюць, і клёва, калі ёсць такія падыходы да падземнага пераходу альбо да моста, але, канешне, гэта заўжды пра дадатковыя высілкі ўсіх тых людзей, хто гэтымі інструментамі карыстаецца. Таксама я ўжо казала пра розныя вузкія пераходы, напрыклад, там, дзе абмежаваны зор, напрыклад, калі мы не ўсё можам бачыць, што адбываецца, і трэба, умоўна, крыху рызыкаваць для таго, каб перайсці дзесьці дарогу, напрыклад. Таксама гэта шмат што звязанае з гарадскім азеляненнем. Часта розныя кусты, да, іх выкарыстоўваюць для таго, каб таксама абмяжоўваць нейкія сцежкі адна ад адной, нейкія прасторы адна ад адной. Гэта можа быць не вельмі камфортна ў першую чаргу для людзей з парушэннямі зроку. Бо калі гэта асабліва нешта нестандартнае, дужа клёва і крэатыўна выглядаючае, але не вельмі стандартнае, чалавек можа з гэтым уступіць у не вельмі камфортную камунікацыю і пашкодзіцца. Напрыклад, калі гэта якія-небудзь расліны з шыпамі, якія могуць, напрыклад, параніць чалавека. У парках гэта могуць быць тыя ж самыя дрэвы, якія за дужа блізка растуць, галіны вельмі нізкія. І з аднаго боку гэта крута стварае сваю атмасферу, але пры гэтым для людзей з тым жа парушэннем зрока можа быць месцамі прям небяспечна сутыкненне з такімі момантамі гарадскога асяродку. Зразумела, гэта ўвесь спіс, ці мы яшчэ якія перашкоды маем там кшталту ямы, выбаіны, каменні на дарозе. Да, ямы, выбаіны, камяні, гэта ўсё тое, што некамфортна не ў лужыну уступіць, якая па выніку акажацца па калена, ці быць аблітым вадой, транспартам, які едзе па дарозе з-за таго, што якраз на краю дарогі казалася нават не лужына, а проста нейкае море, якое там з-за яміны. Пра лесніцы я казала. Лесніцы проста вельмі часта у Мінску, у прыватнасці, чамусьці на нейкіх нават невялікіх перападах высоты не рабілі проста сцежку, якая падымаецца ўверх, а абавязкова фігачылі туды лесвіцу. Для мяне гэта загадка. Чаму? Таму што лесвіца значна менш камфортная, чым такі павольны пераход, перапад вышыні. І для мяне гэта заўжды было проста такой прям таямніцай. Не ведаю, можа быць, іх складаней рабіць, яны там патрабуюць больш матэрыялаў, не ведаю, за іх атрымліваюць больш сродкаў, калі іх будуюць. Ну, вот такі абсалютна неінклюзіўны элемент, які вельмі незручны шмат для каго. Зноў жа такі, для любога чалавека, у якога стала альбо часова абмежавана мабільнасць, да, я маю на ўвазе зноў жа такі тую ж самую цяжкую валізу на колах, якую я цягну за сабой. І лесвіца для мяне гэта, ну, прям бар'ер, бо валіза можа там і 20 кілаграмаў весіць. Чаму лесвіцы ў горадзе проста з'яўляюцца там, дзе хочуць, я не ведаю. Таксама вельмі незручны элемент інфраструктуры. Наконт перападу ў вышыні, ёсць, канешне, гарады, якія проста пляскатыя, але, напрыклад, Гродна, ці яшчэ паўночней Навагрудак які-небудзь, вось там ужо пачынаюцца, значныя перапады, ўсгоркі і так далей. Што з імі рабіць? Рабіць інфраструктуру так, каб чалавек, які перасоўваецца ў прыватнасці на вазку, мог перасоўвацца самастойна. Гэта не заўжды значыць, што это будзе самы наўпроставы і кароткі шлях. Часам гэта значыць, што трэба зрабіць нейкі дадатковы пантус, дадатковую сцежку, якая не будзе пад кутом 45 градусаў, напрыклад, па якой там
тэхнічна, не ведаю, там, я магу забрацца, але чалавек на вазку ніколі ў жыцці на ім не забярэцца, бо гэта супер незручна. І тады трэба ствараць дадатковую інфраструктуру, розныя абходы, аб'езды, да, якія дапамогуць патрапіць у кропку, якую патрэбна чалавеку, але гэта можна было бы зрабіць самастойна, без нейкай баковай дапамогі. У прынцыпе, увесь сэнс інклюзіі і стварэння інклюзіўнага асяродку ў тым, каб людзі маглі самастойна карыстацца горадам без нейкай дадатковай дапамогі, без чакання, што вось там я не магу выйсці з горада і не магу, не ведаю, падняцца на замак, таму што там толькі 45 градусаў сцежка і ўсё, і няма ніякіх варыянтаў. Дзесьці гэта могуць быць ліфты, я так вось сходу не прыгадаю такіх варыянтаў у Беларусі, але, в прынцыпе, за мяжой можна сустракаць пры вялікіх перападах выкарыстання ліфтаў, выкарыстання розных, як яны называюцца? Фунікулёры розныя, вось, да, на такія, калі ўжо прям нейкі велічэзны холм у нас ёсць. У Вільні прыклад гара Гедыміна. Як на яе прасцей за ўсё падняцца, раней была сцежка, па якой можна было прайсці пешкі, але ўжо доўгі час там ёсць фунікулёр, і можна альтэрнатыўна падняцца на ім, як бы зэканоміўшы такім варыянтам і час, і энергію. То бок можна заўжды знайсці нейкія альтэрнатыўныя варыянты, калі іх шукаць. Калі трымаць у галаве, што сцежка ў 45 градусаў не ўсім зручная, трэба штосьці пашукаць. Можна заўжды знайсці гэты баланс паміж тым, што мы можам, да, якія сродкі ў нас ёсць, колькі часу ў нас ёсць, і тым, каб гэтае месца стала больш даступным і камфортным для больш шырокага кола людзей. З фізічнымі бар'ерамі, напэўна, мы з вами больш-менш разабраліся, але ж вы узгадалі яшчэ нейкія ментальныя, я не ведаю, бар'еры. Што гэта такое? З аднаго боку, гэта можна сказаць, што калі мы кажам пра камунікацыйны складнік інклюзіі, то яго тэхнічна можна таксама падзяліць на тое, што умоўна такое больш матэрыяльнае, гэта розныя указальнікі. Гэта ўсё тое, што дапамагае нам арыентавацца ў прасторы. Гэта не заўжды указальнікі. Гэта могуць быць розныя каляровыя абазначэнні, гэта могуць быць розныя сімвалы. Але для горада, напэўна, базавая гэта ўсё ж такі добрая навігацыя. Па гэтым горадзе, добрая сістэма таго, дзе стаяць указальнікі, наколькі яны проста счытваюцца не толькі мясцовымі, але і замежнікамі. Пры тым, што зараз трэба трымаць у галаве, што свет ужо прасунуўся наперад, IT-тэхналогіі, інтэрнэт і Wi-Fi. І гэта павінна быць такая сістэма, якая у тым ліку будзе спалучацца з цыфравой нейкай схемай, і ўсім ёй будзе зручна карыстацца, а не проста, усталяванае штосьці, проста таму што мы ведаем, што ў горадзе павінен быць указальнік і ўсё. Яна павінна быць на розных мовах, яна павінна суправаджацца сімваламі, зразумелымі, універсальнымі, каб я ведала, што вось туды прыбіральня, таму што напісана VC, і наўрад ці гэта штосьці іншае, да? Якая-небудзь талерка з ежай, гэта значыць, што там хутчэй за ўсё рэстаран, ці я магу паесці. То бок выкарыстоўванне чагосьці, што вельмі-вельмі універсальнае. Яшчэ, канешне, level up у гэтым сэнсе гэта розныя схемы, якія з'яўляюцца тактыльнымі, ці на якіх ёсць шрыфт Брайля. Была ў Варшаве і літаральна проста вось я спусцілася ў першае ж метро, і я проста спусцілася па эскалатары, і адразу направа стаіць схема гэтай станцыі метро. Яна не толькі падпісана Брайлем, яна з'яўляецца тактыльнай, то бок чалавек з парушэннямі зроку, ён можа прям памацаць гэтую схему, зразумець, дзе што знаходзіцца, і такім чынам самастойна зарыентавацца ў гэтай прасторы і скарыстацца метро без нейкай баковай дапамогі. Это такія клёвыя штукі, якія можна рабіць на ўваходах, напрыклад, у паркі, у нейкія важныя інфраструктурныя аб'екты тыпу вакзалаў, метро, аэрапортаў, для таго, каб людзі маглі самастойна карыстацца гэтымі будынкамі. Гэта з аднаго боку. То бок это, в прынцыпе, ўсё яшчэ пра камунікацыю, але пра такую, як бы, все яшчэ такую даволі матэрыяльную. Другая частка — гэта тое, як людзі камунікуюць з людзьмі і як яны ставяцца да людзей, якія хоць чымсьці ад іх адрозніваюцца, наколькі з аднаго боку гэта, в прынцыпе, наша адкрытасць да новага, да іншага, да рознага. Ці ёсць у нас да гэтага прыязнасць, цікавасць, ці мы гэтага баімся і, адпаведна, агрэсіўна на гэта рэагуем. І вядома, што для сферы паслугаў патрэбен першы варыянт, калі мы гэтага не баімся, нам гэта цікава, мы гатовы з гэтым камунікаваць, мы ведаем, як камунікаваць. Прынамсі, як камунікаваць з людзьмі ветліва.
хаця б як бы крок першы. Па-другое, гэта выкарыстоўваць карэктную лексіку. Гэта можа быць і пра мову варожасці, калі мы прям транслюем сваёй мовай нейкія стэрэатыпы, кажам, все такія-то людзі вось такія, і пагэтаму наша прастора там закрыта для гэтых людзей. З іншага боку, гэта проста карэктная лексіка, калі мы людзей з інваліднасцю не называем інвалідамі, калі мы ставімся да людзей з павагай і транслюем гэта ў сваіх прасторах. Это могуць быць нейкія дадатковыя, у тым ліку сімвалічныя штукі, калі мы прям пішем там наше памяшканне рада вітаць у сябе вось такіх і такіх людзей. Это можа выражацца і ў інфраструктуры, калі мы кагосьці вітаем і кажам, да, вось поэтому у нас зроблена все досяжно, не ведаю, у нас есть роварная парковка, у нас есть где поставить вазочек, у нас есть дзіцячы куточек, то бок мы там радыя бацькам з дзецьмі і гэтак далей, гэтак далей. Але гэта больш, канешне, не столькі ўжо пра інфраструктуру горада самого, колькі пра тых людзей, якія працуюць у гарадскіх месцах розных і сутыкаюцца з іншымі людзьмі, вядуць з імі камунікацыю. І тут, канешне, часам мне падаецца, што тут праца яшчэ больш, чым з фізічнай інфраструктурай, таму што фізічную інфраструктуру, груба кажучы, вельмі лёгка змяніць. Калі адкінуць пытанні грошай, распрацоўкі праектаў і гэтак далей, яна тэхнічна проста замяняецца. Вось там няма пандуса, паставілі пандус. Высокія бардзюры, занізілі бардзюры. Лесвіца замянілі на штосьці больш даступнае. З людзьмі, з іх стаўленнем да людзей працаваць значна больш складана, тут так не атрымаецца, вжух, і все памянялася. Тут патрэбна значна больш высілкаў, як і грамадскіх арганізацый, так і насамрэч дзяржаўных. Шмат што можна рабіць, у тым ліку праз якую-небудзь сацыяльную рекламу, напрыклад, прасоўваць там роўнае стаўленне да ўсіх людзей, таксама было бы круто. Скажыце, калі ласка, а сапраўды, якія вы бачылі прыклады ў беларускіх гарадах, каб прадстаўнікоў якой-кольвек сацыяльнай групы не віталі ў нейкім месцы і не чакалі, скажем так, ну вось такое, как суполка без баб. Бабам тут не месца, месца для сапраўдных мужчын. Это зусім недаўні жа прыклад быў. Я, на жаль, не памятаю, у якім горадзе, але гэта якраз быў прыклад нейкай крамы, здаецца, ці аўтазапчастак, ці чагосьці такога, дзе, да, прям было, што жанчынам тут не месца, мы іх не абслугоўваем. І гэта, канешне, быў жах. Там былі нейкія крокі па абскарджванню гэтага ўсяго. Я, на жаль, не ведаю, чым гэта сітуацыя скончылася, але гэта быў такі, канешне, шок-контент. Все ж таки, звычайна, у Беларусі такой прамой канфрантацыі, калі прям нейкая прастора ці месца заяўляюць, што там мы не рады такім людзям. Мы не рады жанчынам, мы не рады ЛГБТК+, мы не рады ВІЧ-пазітыўным, мы не рады людзям з інваліднасцю. Звычайна такога не кажуць. І хутчэй у Беларусі ёсць другая штука. Она часцей за ўсё абсалютна ненаўмысная. Гэта наадварот, калі прасторы кажуць, што мы рады ўсіх вітаць, мы для ўсіх вельмі адкрытыя, клёвы, прыходзіце да нас. Ты прыходзіш у гэтую прастору, і аказваецца, што акром гэтых словаў, на жаль, няма нічога. Але часцей за ўсё гэта не з-за таго, што людзі такія злыя, нехарошыя, а проста таму, што яны не зусім ведаюць пра тое, чым патрэбы іншых людзей могуць адрознівацца ад іх патрэбаў. І, адпаведна, просто не ствараць гэтай неабходнай інфраструктуры. Калі мы знаходзімся ў недасяжным памяшканні па розных прычынах. У будынку можа быць пандус, напрыклад, але гэта стары будынак завода, мой офіс знаходзіцца на 5-м паверсе, і для таго, каб патрапіць у ліфт, трэба яшчэ прайсці 1 паверх па лесвіцы. Але пры гэтым я кажу, што я радая ўсіх у сябе вітаць. Я, можа быць, радая ўсіх у сябе вітаць, але інфраструктура майго офіса яўна не дазваляе мне гэта зрабіць, і тады, калі я асэнсоўваю, што я рада ўсіх вітаць, але мая інфраструктура не падыходзіць для гэтага, то я буду пра гэта дадаткова казаць, што калі вы не можаце, напрыклад, падняцца да мяне, бо ў мяне вось такая складаная штука з тым, каб патрапіць у мой офіс, там вот мой телефон, я да вас сама там спушчуся. З інклюзіяй яшчэ такая штука, это то, што мы прасоўваем таксама, што да, не клёва, калі ваша інфраструктура не інклюзіўная. Але часам так здараецца, што гэта можа не залежыць ад вас, таму што вы здымаеце рэальна офіс у вялікім старым індустрыяльным будынку, і ён недаступны. Для таго, каб зрабіць яго даступным, трэба, каб гэта зрабіла адміністрацыя, уклала гэта вялікія сродкі. Яна не хоча гэтага рабіць, да, бо можа не быць грошай. І тады важна проста пра гэта шчыра казаць.
Што да, мы рады ўсім вітаць, але вось такая справа. Яшчэ частая беларуская гісторыя — гэта праблема з тым, каб кудысьці прыйсці, асабліва наведаць мерапрыемствы з маленькімі дзецьмі. Таму што мала таго, што інфраструктура часцей за ўсё пад гэта абсалютна не заточана, то бок, напрыклад, не створаны нейкі дзіцячы куточак, не кажучы ўжо пра тое, што падумалі пра няню, якая можа паглядзець за дзецьмі. Можа быць проста такая пазіцыя прасторы, што да, мы ўсіх вітаем, прыходзьце да нас на мерапрыемства, але пры гэтым там супрацоўнікі будуць увесь час рабіць табе заўвагі, тыпу, што твой дзіцёнак задужа хуткі, задужа гучны, задужа хутка бегае, замінае ўсім, калі ласка, супакойце свайго дзіцёнка. Ну і таксама атрымліваецца, што прастора можа ўсіх вітаць, але насамрэч бацькоў з дзецьмі не, таму што нічога не зроблена для таго, каб гэтых дзяцей інтэграваць, каб прастора была для ўсіх зручная. Таму вось мне падаецца, у Беларусі ўсё ж такі часцей мы будзем сустракаць і сустракаем менавіта такія прыклады, чым прыклады нейкай прямой канфрантацыі. Це зноў жа такі вось узгадваючы гэтую краму з аўтазапчасткамі. І такое таксама, на жаль, здараецца, але ў гэтым выпадку тут все проста. Тут абсалютна відавочная прямая дыскрымінацыя, з якой далей можна працаваць, абскарджваць і неяк наказваць людзей, калі яны, на жаль, інакш не зразумеюць. Прычым, ведаеце, гэта якраз той стэрэатып, які ўвогуле не мае ніякага дачынення да рэальнасці. Як бы у маёй сям'і усе жанчыны умелі кіраваць аўтамабілем, і не ўсе мужчыны умелі, дарэчы. Са стэрэатыпамі часта такая штука, што нам всім падаецца, што калі ёсць стэрэатып, то ён абавязкова на чымсьці грунтуецца. Але гэта абсалютна не так. І часцей за ўсё там умоўна не ведаю. Хай гэта будзе там адна са 100 жанчын, якая вот зусім не разбіраецца ў тэхніцы, і па ёй робіцца выснова, што ага, ты не разбіраешся ў тэхніцы, значыць, все жанчыны не разбіраюцца ў тэхніцы. І так шмат з якімі стэрэатыпамі. Мы недавно выпусцілі пост пра інфа-цыганаў, тлумачылі, што гэта мова варожасці, нельга так казаць, бо гэта зноў жа такі працягвае стэрэатып пра тое, што ўсе цыгане махляры, бо слова інфа-цыгане ўжываецца менавіта ў такім кантэксце. Там была такая ж гісторыя, што нам кажуць: не, пачакайце, так што вы хацеце сказаць, што цыганы ніколі не крадуць нічога, там не гвалтуюць людзей, не займаюцца рабаваннем. Мы такія: так, стоп, пачакайце. Тыпу, адкуль у вас гэтыя дадзеныя? Як так атрымліваецца, што вы, напрыклад, пабачыўшы, не ведаю, адну навіну ў крымінальнай хроніцы, добра, калі яшчэ чалавек прачытаў навіну і зрабіў выснову на ёй, а не проста як бы транслюе гэты стэрэатып, таму што вот ён ёсць у грамадстве. І гэта такая, класічная гісторыя са стэрэатыпамі, калі штосьці ў нейкі момант стала больш падсвечаным. На жаль, менавіта на гэтай падзеі зрабілі выснову абагульняючую для ўсёй групы, і далей радасна гэта транслюецца для ўсёй групы, і вся група пакутуе, спрабуючы даказаць, што ребята, дзяўчата, так нельга рабіць, такія абагуленні абсалютна непрымальныя. На жаль, да, ўсё гэта менавіта так і працуе. Магу прапанаваць інфа-цыганоў замяніць на інфа-беларусаў, таму што беларусы ад часу да часу таксама адказныя ва ўсякіх крымінальных злачынствах. Дарэчы, пра інфа-беларусаў і беларусаў і інфармацыі ёсць у Менску метро. І гэта мой персанальны боль, хаця мы звычайна гаворым пра Гродно, але у кантэксце інклюзіі грамадскага транспарту. Калі я замежніца і раптам патрапіла ў менскае метро і пачула ад пачатку наступная станцыя Інстытут культуры Station, мне больш зразумела, ад гэтага не становіцца. Добра яшчэ агучванне, але вось наконт надпісаў. Замест таго, каб перакладаць на ангельскую, чувакі проста зрабілі транскрыпцыю беларускай лацінкай, і пры ўсёй маёй павазе да беларускай лацінкі, але калі я замежніца, я дамовілася з кімсьці сустрэцца на Ленін Сквер, і тут я раптам бачу надпіс плошча Леніна, яшчэ з такімі ўсякімі дзіўнымі сімваламі. Мне гэта ніяк не дапаможа знайсці ўсё ж такі маё месца сустрэчы. Дык вось, скажыце мне, калі ласка, можа я чагосьці ў чымсьці не разумею, ці сапраўды ёсць нейкі іншы спосаб дубляваць надпісы на ангельскай мове ў грамадскім транспарце. Падаецца прыклад мінскага метро. Это насамрэч класны прыклад таго, як можна все залажаць. Таму што няма вось гэтай цэласнасці, няма, да? То бок, калі мы паглядзім на гэтыя элементы паасобку, тыпу, да, клёва, беларуская лацінка, як з'ява, сама па сабе, тыпу, класна, вырашылі яе прасоўваць. Але пры гэтым, сапраўды, замежнікі, якія прыедуць, не зразумеюць нічога. Бо, тыпу, все ведаюць, што там Беларусь — гэта кірыліца,
тут з'яўляецца нейкая абсалютна незразумелая лацініца, і як гэта ўсё спалучаецца, калі ў нас плошча Леніна, да, а там напісана Ленін Сквер, і паспрабуй ты яшчэ зразумець, што, дзе і як, то бок няма гэтай цэласнасці таго, што прамаўляецца, што напісана, што на указальніках. І для тых жа замежнікаў, напрыклад, гэта шалёная блытаніна, таму што ў цябе твае розныя пачуцці, слых, зрок, яны кажуць цябе розныя рэчы. І ты проста не разумееш, калі ты не ведаеш гэтага кантэксту, што там як перакладаецца, якое слово што значыць, то ты, літаральна можаш проста згубіцца, таму што будзеш атрымліваць абсалютна розныя знакі ад гэтага асяродку ў мінскім метро. Што тычыцца перакладу, то тут, мне падаецца, па-рознаму вельмі робіцца, падарожнічаючы па розных краінах. Падыход да перакладу на ангельскую мову, менавіта аб'яўлення прыпынкаў, ён вельмі розны. Хтосьці сапраўды робіць так жа, як і ў мінскім метро, Інстытут культуры Station, і жыві з гэтым. Хтосьці перакладае поўнасцю. Так вось, калі зараз ніколі, шчыра кажучы, пра гэта асобна не думала, менавіта пра гэты момент кропкі гледжання дасяжнасці. Зноў жа такі, это вось для мяне пра нейкую цэласнасць. Калі перакладаць, то тады гэта мусіць быць перакладзена паўсюль. У цябе ва ўсёй гарадской інфраструктуры тады павінна гэта ўсё быць прадублявана. І нават замежнік, які прыедзе, ён гэтую звязачку пабачыць, зловіць і зразумее, што да чаго. Калі гэта не так, калі, напрыклад, усё ў цябе на лакальнай мове, то лепей можа быць сапраўды на ангельскую перакладаць менавіта так і лацінкай пісаць Інстытут культуры Station, таму што тады гэта будзе ўсё аднолькавае, і я зноў жа такі буду разумець, дзе я, што я, і як гэта перакладаецца. Вось, таму мне падаецца, што тут не такі просты адказ, хаця, магчыма, той, хто займаецца менавіта гэтай сферай, мае гэты просты адказ, як павінна быць, але вось мне так збоку падаецца, што можа быць па-рознаму, і ўсё ж такі галоўнае, каб гэта паўтаралася, да, гэта так напісана, так прамоўлена, і тады ўсё становіцца больш зразумелым. А ў Мінску, канешне, бяда менавіта ў гэтым. А ў абласных гарадах я сама нарадзілася ў Гомелі і доўгі час там пражыла. Там беда хутчэй у тым, што там, в прынцыпе, гэтага перакладу няма. Часта ў аўтобусах, не ведаю, можа быць, гэта ўжо змянілася, але ў маю бытнасць я часта ездзіла ў аўтобусе дадому, які не называў ніводнага прыпынку. Пры гэтым не тое, каб перад прыпынкамі стаяў велічэзны шчыт, на якім напісана гасцініца «Турыст». І ты, адчуваеш сябе зусім дзіўна, таму што раней не было там тым больш ніякіх гэтых мапаў, і ты не мог сачыць, за тым, дзе ты едзеш, дзе ты знаходзішся. Да і гэта ж, ніколі не гарантыя, бо ў цябе можа не быць інтэрнэта, таму неслушна працуе GPS, ён цябе неправільна вызначае, ты зноў жа такі не можаш знайсці тое, куды цябе трэба выйсці. Таму, вось у іншых гарадах, мне падаецца, праблема таго, што там пераклад адсутнічае як з'ява, і там все толькі кірыліцай. Вось туды замежнікам, мне падаецца, яшчэ складаней патрапіць, калі яны хаця б, прынамсі, не чытаюць на кірыліцы, і ты згубішся дзе-небудзь пасярод, не ведаю, нясвіжа, і ўсё. Але з іншага боку, як у ідэале павінна быць, то бок у гарадскім тралейбусе добра было б, каб на лакальнай мове абвяшчалі на ангельскай мове. Да? А чаму не? Гэта файна, але я такога не бачыла насамрэч ні ў адной краіне свету. Я зараз жыву ў Вільні, тут роўна так адбываецца. Калі аб'яўляюць прыпынак, тебе кажуць па-літоўску, а пасля кажуць па-ангельску. Та ладно. І ты ведаеш, куды ты рухаешся. Мне здавалася, там толькі кажуць кіта статялі стотіс. Я не чула, каб там яшчэ гэта Гіліжанкялю стотіс Railway Station пасля гэтага было. У Вільні хутчэй дублююць якраз, там вось не кажуць Гіліжанкялю стотіс, там кажуць Train Station, ці Central Station, Main Station. Тут я ўжо не ўзгадаю. Але тут якраз хутчэй вось гэты падыход дублявання з літоўскай на ангельскую. І мне, в прынцыпе, гэты падыход найбольш блізкі, таму што з аднаго боку я, як той, хто сюды вымушана прыехаў і жыве, можа, я ведаю ангельскую, я магу добра арыентавацца ў горадзе, але пры гэтым я заадно умоўна так падвучваю літоўскую, разумею, што як на літоўскай мове называецца. У Мінску быў клёвы перыяд падчас чэмпіяната свету па хакею. Таму што тады ў асноўных транспартных маршрутах, зноў жа такі не ва ўсіх, але асноўныя транспартныя маршруты агучылі на 2 мовах, і там дублявалі інфармацыю па-ангельску
і метро дублявалі. Пасля хакея яшчэ пэўны час, напэўна, у метро гэта жыло, але пасля таксама памёрла. А ў транспарце гэта просто выключылось. І я просто хадзіла Пытанне не такое простае, як падаецца на першы погляд. Вы агучылі все гэтыя прыпынкі. Чаму вы гэта выключылі? Ну, тыпу, это же кнопачка. Это же не чалавек, які агучвае кожны раз гэта жыўцом, да? Гэта не кіроўца тралейбуса, які там мусіць гэта сказаць па-беларуску і па-ангельску. Але гэта выключылі, і для мяне гэта было так дзіўна, таму што нібыта гэта было патрэбна падчас чэмпіянату свету па хакею, а пасля што к нам больш резка перасталі ездзіць замежнікі, яны больш не з'яўляліся ў нас. І гэта частка інфраструктуры, ну, як бы тэхнічна, гэта частка інфраструктуры, у гэта ўкладзеныя сродкі, гэта ўсё запісана, гэта ўсё зроблена. Так навошта гэта выключаць назад? Невядома. Але зноў жа такі для тых жа рэгіянальных гарадоў, напэўна, гэта ў тым ліку можа быць і якраз той самай перашкодай, да? Што табе трэба гэта зрабіць, за гэта ўсё роўна трэба заплаціць камусьці сродкі. Я не думаю, што яны звышвелічэзныя, прынамсі, але, ну, так ці інакш іх трэба вылучыць. Тады наконт сродкаў зноў жа пагаворым. Вам людзі, якія любяць лічыць грошы, могуць сказаць: ну окей, зробім мы вашыя гэтыя пандусы, пераробім бардзюры, дададзім ангельскую мову на ўсіх указальніках. Але мы на гэта вымушаныя будзем патраціць велізарныя сродкі, а праз гэта да нас прыедуць некалькі замежнікаў і некалькім людзям з абмежаванымі магчымасцямі будзе лягчэй у гэтым горадзе існаваць. Як бы аўчынка выдзелкі не каштуе, скажуць вам людзі. Што вы ім на гэта адкажаце? Слухайце, ну самае простае гэта тое, што часта мы нават не ўяўляем мэтавую аўдыторыю гэтых зменаў. Нават, калі пачынаць лічыць супер-супер тэхнічна, 5% насельніцтва Беларусі маюць тую ці іншую інваліднасць. Частка з гэтай інваліднасці звязана з нейкімі фізічнымі абмежаваннямі. Чалавек менш маламабільны, чым астатнія. Да гэтых людзей смела можна дадаваць бацькоў з малымі дзецьмі, бо яны як бы аўтаматам трапляюць у гэтую катэгорыю, бо ў іх вазок, які трэба перасоўваць па горадзе. У гэтай ж катэгорыю трапляюць людзі на тых жа самых роварах і самакатах, якія будуць вельмі ўдзячныя за добрую якасную інфраструктуру, за магчымасць запаркавацца ў тым ліку побач, а не там у 3 кіламетрах ад месца прызначэння. За гэта будуць удзячныя ўсе тыя, хто часова зараз з'яўляецца маламабільным. Да? Людзі ламаюць рукі, ногі, у іх могуць быць ушыбы і гэтак далей. І гэта таксама частка насельніцтва, якая ўсё яшчэ карыстаецца паслугамі, але не можа імі скарыстацца. І гэта толькі пра колькасць. Гэта толькі пра то, якую частку аўдыторыі мы насамрэч так ці інакш губляем, калі зусім не задумваемся пра дасяжнасць нашай прасторы. З іншага боку, на гэта можна заўжды сказаць, і зараз гэта суперпапулярны аргумент, тыпу, так камон, гэтыя людзі да нас не ходзяць. Тыпу, мы іх не бачым. Што нам гэтым людзям штосьці рабіць, калі мы іх не бачым? Ребята, привет, у меня для вас новины. Ведаеце, чаму вы іх не бачыце? Таму што структуры няма, структура недаступная. Як вы гэта сабе ўяўляеце? Як да вас на 5-й паверх толькі па лесвіцам падымецца чалавек на вазку ці маці з малым дзіцёнкам і з вазком? Безумоўна, будзе пэўны момант разрыву. І гэта трэба ўлічваць, калі ты ствараеш штосьці інклюзіўнае. Таму што, ну, тыпу, няма нейкага такога, вот як у тралейбусе, да, кнопачку націснуў, і табе на 2 мовах прыпынак сказалі. Няма такога з інклюзіяй, што ты нейкую кнопачку націснуў, і ўсе людзі маламабільныя атрымалі паведамленне, што такое-то памяшканне стала даступным. Спатрэбіцца ўсё роўны час, пакуль людзі пра гэта даведаюцца. І клёва, калі тыя, хто робяць даступную інфраструктуру, таксама на гэта звяртаюць увагу і прасоўваюць гэта, кажуць пра даступнасць сваіх паслугаў для розных людзей. Звяртаюць увагу, што мы вот это зрабілі, глядзіце, якія мы класныя. Поэтому, ну, вось гэты аргумент пра тое, што мы выдаткуем шмат сродкаў, але да нас ніхто не прыйдзе, ён, ну, такі, як бы вельмі паверхневы, і гэта такая, ну, тыпу, універсальная адмазка, чаму я не хачу траціць грошы на інфраструктуру. Але ў гэтым тым ліку і хаваецца гэтая складанасць, што калі мы проста укладзем сродкі ў інфраструктуру,
і больш нічога не зробім. Вот там зробім цудоўны пандус, зробім класныя праходы, прыбярем усе бар'еры, напрыклад, унутры памяшкання ці на пад'ездах да гэтага памяшкання, але нікому пра гэта не скажам. То таксама будзе дзіўна чакаць, што да нас зараз прыйдзе мільён людзей і скажуць нам: клас, дзякуй, крута, што вы гэта зрабілі. Тут заўжды ёсць нейкія дадатковыя крокі па тым, як працаваць з мэтавай аўдыторыяй. Часта яшчэ, калі мы асабліва кажам пра бізнес, калі казаць пра дзяржаву, для мяне гэты аргумент наогул ён недзейны, таму што дзяржава мусіць клапаціцца усімі людзьмі, якія жывуць у гэтай дзяржаве. І калі дзяржава скажа нам, што, ведаеце, гэта не мэтазгодна, то, напэўна, з дзяржавай штосьці не так, бо гэта не тое, як яна павінна працаваць. Таму для дзяржавы такога пытання, в прынцыпе, паўставаць не мусіць, яна не можа казаць, што штосьці за дужа дорага, пагэтаму на 5% насельніцтва як мінімум мы забіваем. Але для бізнеса, напрыклад, аргументы пра тое, што штосьці вельмі дорага, яны такія вельмі пераадольныя, таму што ў тым ліку ёсць зараз розныя клёвыя даследаванні, якія паказваюць пра тое, як мяняецца бізнес і яго мэтавая аўдыторыя, калі ён становіцца больш інклюзіўным і адкрытым, таму што гэта ў тым ліку частка іміджа. І бізнес можа проста недаацэньваць сваю мэтавую аўдыторыю. І ў тым ліку, зноў жа такі, прывет, вяртаемся да стэрэатыпаў. Таму што часта, калі мы кажам, напрыклад, пра людзей з інваліднасцю, у галаве ўзнікае не самы пазітыўны вобраз гэтага чалавека. Хутчэй за ўсё, мы думаем, што гэты чалавек з не вельмі высокім прыбыткам. Да, канешне, частка людзей з інваліднасцю не змогуць сказаць, што да, у нас вялікі прыбытак. Але гэта ўсё частка вось гэтай сістэмы таго, што там гэтым людзям у тым ліку часта вельмі цяжка працаўладкавацца, у тым ліку праз адсутнасць дасяжнай інфраструктуры, таго, што абмежаваная колькасць месцаў для працы і гэтак далей, гэтак далей. Але пры гэтым сярод гэтай аўдыторыі таксама будзе велічэзная частка людзей, якія працуюць на добрай працы, маюць добры заробак, але там могуць кудысьці не хадзіць, таму што там няма інфраструктуры. Трэба крыху глыбей глядзець у гэтае пытанне і крыху глыбей ацэньваць гэта не толькі з кропкі гледжання таго, колькі людзей прывядзе мне гэты пандус, але і падумаць пра тое, як гэта прасоўваць, як гэта пазіцыянаваць, як гэта можа змяніць, в прынцыпе, імідж бізнеса ці арганізацыі, а змяніць ён можа, толькі да лепшага, і гэта ў тым ліку можа быць аргументам для людзей, для якіх асабіста не так важна інклюзіўная інфраструктура, але пры гэтым яны падтрымліваюць бізнесы, у якіх такая пазіцыя. Таму што там, часцей за ўсё, тут і зараз мне не супер важна дасяжнасць нейкага памяшкання. Але пры гэтым, калі нейкі бізнес падтрымлівае гэтую ідэю і робіць штось дзеля гэтай ідэі, то я заўжды буду рада яго параіць камусьці, сказаць: глядзіце, якія крутыя ребята, яны клапоцяцца пра гэта і пра гэта. Давайце іх падтрымліваць, таму што яны крутыя, яны пра гэта думаюць. То бок тут значна больш розных плюшак, якія не заўжды ляжаць на паверхні, у тым ліку, таму што ў публічнай прасторы не заўжды шмат прыкладаў таго, як клёва працуе інклюзія, якія бонусы яна прыносіць і гэтак далей, гэтак далей. І вось мы хочам у сваёй дзейнасці больш з гэтым працаваць. Спадзяюся, у наступным годзе што-небудзь атрымаецца ў гэтым кірунку. Як мінімум, вы ўжо прынялі удзел у запісу падкаста, які якраз і распавядае пра тое, навошта патрэбная інклюзія, а ўвогуле, што я магу сказаць нашым шаноўным бізнесоўцам, спадарства. Паколькі зараз нейкіх бізнесаў у Беларусі, якія сябе так пазіцыянуюць 1, 2 і абчуўся, то вам будзе такая піяр-кампанія, як толькі вы пачнеце нейкі рух маленькі ў бок інклюзіі, што вы падзівіцеся таму, які наплыў кліентаў да вас будзе ў бліжэйшыя выходныя. Давайце, каб зрабіць нейкую выснову, скажам, калі браць тыповы беларускі горад Гродна, што мы можам зрабіць, каб Гродна стаў больш інклюзіўным і дасяжным для ўсіх груп насельніцтва? Я б сказала, што любую такую працу ў першую чаргу трэба пачаць з маніторынга. Ёсць цудоўныя ўжо распрацаваныя анкеты офісам па правах людзей з інваліднасцю. Ёсць анкеты па ацэнцы і гарадскога асяродку, і паркаў, і будынкаў. І ў першую чаргу клёва проста ацэніць горад з кропкі гледжання даступнасці і пазначыць свае, напрыклад, самыя слабыя месцы.
Напрыклад, пабачыць, што з бардзюрамі ў нас все класна і пешаходныя пераходы ў нас цудоўныя, але вось там шмат лесвіц і няма ніякіх альтэрнатываў, напрыклад, для гэтых лесвіц. Магчыма, для гародні якраз гэта будзе актуальнай праблемай якраз праз усю гэтую цудоўнейшую халмістасць, якую я так люблю, але якая дастаўляе, канешне, клопату тым, хто клапоціцца пра інклюзію ў горадзе. Ацаніць гэтыя месцы, то слабае, што моцнае, ці трэба узмацняць тое, што моцнае, ці, в прынцыпе, яно клёва працуе, і пакуль можна там звяртаць увагу на тое, што слабае. І рабіць планы, разумець, адкуль гэтыя сродкі будуць брацца. Таксама не заўжды гэта могуць быць бюджэтныя сродкі, бо разумеем, што суперчасты адказ зараз будзе пра тое, што там грошай на гэта няма. Але зноў жа такі мы можам звяртацца да бізнеса, да людзей, для якіх гэта не ўсё роўна, для якіх гэта важна, якія з радасцю таксама будуць у гэтую інфраструктуру укладацца, бо шмат лакальных бізнесаў працуюць у гэтым горадзе, таму што яны любяць гэты горад і хочуць рабіць яго лепшым. І таму яны з радасцю дапамогуць укласціся ў тую ж самую інфраструктуру, такім чынам тым ліку палепшыць свой імідж. Таму вось такое, можа быць, не самы просты адказ, тыпу там паставце паўсюль пандусы і занесьце бардзюры. А ўсё ж такі заўжды трэба пачынаць з ацэнкі і далей ўжо рухацца і адштурхоўвацца менавіта ад яе вынікаў, каб быць найбольш эфектыўнымі. Дзякуй вялікі за такі змястоўны адказ. Увогуле, дзякуй вялікі за то, што згадзіліся са мной сёння паразмаўляць. Было вельмі файна, цікава і змястоўна. Таму у мяне прапанова да нашых слухачоў паставіць лайк, падпісацца і ўсё астатняе, і таксама падпісацца на соцсеткі вашай арганізацыі. Да. Арганізацыя Марыны называецца The Others By, ці па-беларуску іншыя. Гэта некамерцыйная арганізацыя, якая якраз прасоўвае інклюзіўнасць і добрае стаўленне да усякіх розных людзей. Да, мы ёсць у інстаграме і фейсбуку. Будзем вельмі рады новым падпісчыкам і падпісчыцам. Дык вось, шаноўнае гаспадарства, падпісвайцеся на сацыяльныя сеткі The Others By, а таксама падпісвайцеся на наш падкаст, ставце сардэшкі, зорачкі і ўсякія астатнія прыемныя адзнакі і шэрце гэты выпуск, таму што ён атрымаўся не толькі цікавым, я спадзяюся, а яшчэ і сацыяльна важным. Дзякуй за праслухоўванне. Пачуемся. Бывайте, поэтому.